Роўна о палове 9 вечера по мінскім часе на 60 хвілін пагасла подсветка на шэрагу гандлёвых цэнтраў, адміністрацыйных і офісных будынках. Ва ўсім свеце ў акцыі удзельнічалі больш за 7 тысяч гарадоў. У Брэсцкай вобласці пакуль 3 – абласны цэнтр, Барановічы і Пінск. Мэта акцыі – прыцягнуць увагу да праблемы змянення клімату і паказаць, як важны ўклад кожнага ў справе захавання рэсурсаў планеты. Ініцыятар гадзіны зямлі ў Беларусі – таварыства экалагічных арганізацый «Зялёная сетка» пры падтрымцы Департамента по энергоэффективности Республики Беларусь и Министерства природных ресурсов и аховы навакольнага асяроддзя Республики Беларусь. У Брэсце удзельнікі акцыі доказали, дасуг можа быць цікавым і без выкарыстання электрычнасці. У гонар акцыі і вясны гарадскія велааматары адправіліся на велапрагулку. Ну а цэнтральнай пляцоўкай акцыі стаў гарадскі парк. Тут прайшоў канцэрт і фаер-шоу. Інфармацыі аб выніках пакуль няма, але паводле даных Мінэнергетыкі мінулагодняя гадзіна зямлі ў Беларусі дазволіла зэканоміць каля 100 тысяч кілават-гадзін. Сёлета сусветная акцыя адзначыла свой 10-гадовы юбілей.